Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Калі Езус прыйшоў у суботу дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі першыя месцы, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першым месцы, каб не аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе. І каб той, хто запрасіў і яго, і цябе, не падышоў і не сказаў табе: саступі яму месца. І тады з сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. А калі цябе запросяць, прыйдзі і сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: дружа, перасядзь вышэй. Тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзець з табою. Кожны, хто ўзвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць як адплаціць табе, бо адплаціцца табе у дзень у васкрасенне справядлівых. Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Дорогие браты и сестры, сёння 1 верасня мы з вами распачынаем не толькі навучальны год у дзяржаве, да? Але таксама распачынаецца катэхетычны год, калі мы рыхтуем нашых дзяцей да камуніі, калі мы іх прыводзім на заняткі па рэлігіі. І таму я хацеў бы, каб мы з вами паслухалі ліст, які наш мітрапаліт арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч скіраваў да нашай архідыацэзі, да кожнага з нас у сувязі з распачаццем катэхетычнага году. Глыбока паважаныя святары, кансакраваныя асобы, катэхеты, бацькі, бабулі і дзядулі, браты і сёстры. На пачатку новага катэхетычнага года сардэчна вітаю вас гэтымі словамі святога апостола Паўла, у якіх выказаны наш абавязак абвяшчаць Божае Слова людзям. Імі апостол народаў пацвярджае мандат збаўцы, дадзены апосталам перад сваім унебаўшэсцем. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. Абвяшчаць заўсёды жывое і дзейснае Божае Слова – гэта заданне не толькі біскупаў, святароў і кансакраваных асобаў, але таксама і ўсіх вернікаў. Дзякуючы сакраменту хросту мы ўсе прымаем удзел у Христовым святарстве. Прэзбітары моцаю сакраменту пасвячэння прымаюць удзел у службовым святарстве, а свецкія моцаю самога хросту у агульным. Таму быць хрысціянінам азначае быць носьбітам вучэння Хрыста і яго сведкам. Усё жыццё чалавека – гэта вандроўка, якая распачынаецца ў маладосці. А маладосць – гэта старт у дарослае жыццё. Вядома, што добры старт з'яўляецца гарантыяй поспеху. Таму вельмі важна паказаць юнай асобе дарогу, якой яна павінна ісці, а таксама тыя каштоўнасці, на якіх яна зможа пабудаваць сваю шчаслівую будучыню. Гэта заданне касцёла. У Беларусі апрацаваны і выдадзены дапаможнікі па катэхезе для ўсіх класаў. 2 гады таму выдавецтва «Про Хрыста» быў выдадзены афіцыйны пераклад новага запавету на беларускую мову. На днях яно выдала новы запавет для дзяцей і моладзі, падрыхтаваны таксама секцыяй па перакладзе літургічных тэкстаў.
Гэта незвычайная кніга, якая дапаможа маладым людзям лепш зразумець Божае Слова і паспрыяе іх духоўнаму ўзрастанню, умацаванню іх веры і хрысціянскаму сведчанню. Арганізацыя катэхезы дзецям, моладзі і дарослым – гэта прынцыпіяльнае пастырскае заданне кожнай парафіі, як месца спаткання з Хрыстом. Катэхеза, як навучанне і пераказ веры, не з'яўляюцца толькі падрыхтоўкай да першай споведзі і святой камуніі, але пастаянным узрастаннем у веры ўсіх катэгорыяў вернікаў – дзяцей, моладзі і дарослых. Моцна памыляецца той, хто кажа, што першая святая камунія – гэта канец катэхізацыі. Гэта сталы працэс. Таму моладзь і дарослыя павінны прадаўжаць працэс катэхізацыі паводле прынцыпу «век жыві, век вучыся». Сёння мы дзякуем Богу за плёны евангелізацыі і катэхізацыі. Касцёл на Беларусі дзякуе святарам, катэхетам, бацькам і вернікам, якія прысвячаюць сябе абвяшчэнню Божага Слова і удзельнічаюць у навучанні і пераказе веры. Увесь касцёл, духоўныя асобы і свецкія, адказны за хрысціянскую фармацыю сваіх вернікаў. Найперш гэта сям'я. Як хатні касцёл яна павінна адчуваць адказнасць за каталіцкае выхаванне сваіх дзяцей. Трэба схіліць галовы перад нашымі бацькамі, дзядамі і бабулямі, якія ў часы ваюючага атэізму добра ведалі аб гэтым і не заставаліся пасіўнымі. Дзякуючы ім, нягледзячы на атэістычную прапаганду, сем'і сталі месцам, дзе вера ў Бога і вернасць касцёлу не толькі захавалася, але таксама была пераказана маладому пакаленню. Галоўным катэхетам і настаўнікам веры ў парафіі з'яўляецца пробашч. Менавіта ён арганізуе працэс катэхізацыі дзяцей, моладзі і дарослых. Ён таксама адказвае за яго якасць. Таму павінен клапаціцца аб належнай катэхізацыі, каб дзеці, моладзь і дарослыя з дня на дзень узрасталі ў веры. Святары павінны разам з катэхетамі мець план катэхізацыі, каб яна насіла сістэматычны характар з улікам менталітэту сучаснага чалавека і спосабу пераказаў веры. Таму неабходна выкарыстоўваць новыя метады навучання і хрысціянскай фармацыі, у тым ліку і медыа. Касцёл удзячны катэхетам, святарам, кансекраваным асобам і свецкім. Без іх ахвярнай працы мы не мелі бы тых вынікаў, якія маем. Але нельга жыць толькі мінулым. Неабходна дасканаліцца і рыхтаваць новых настаўнікаў веры і выхавацеляў. Для гэтага існуе Мінскі тэалагічны каледж святога Яна Хрысціцеля. Заданнем святароў ёсць спрыяць духоўна і матэрыяльна ў падрыхтоўцы новых спецыялістаў і іх працах у парафіях. Самыя катэхеты павінны быць людзьмі глыбокай веры, малітвы і хрысціянскага сведчання, бо толькі тады іх місія будзе плённай. У працэсе евангелізацыі і катэхізацыі парафія таксама павінна займаць асаблівае месца. Вернікі не могуць быць пасіўнымі, бо, маўляў, святар, законнік, законніца ці катэхет усё выдатна зробіць. Мы ўсе адказныя за працэс пераказу веры і ўзрастання ў ёй, і таму павінны прымаць актыўны ўдзел у ім, бо да гэтага пакліканы. Парафіяльная супольнасць адказная за духоўны стан кожнага яе члена. Развіццё парафіі і паслядоўна касцёла залежыць ад таго, як вернікі будуць рэалізоўваць гэтае іх права і выконваць абавязак. Парафіяльная супольнасць павінна клапаціцца аб духоўна-маральным дасканаленні кожнага яе члена. Таму яна павінна стаць інспіратарам нястомнай катэхізацыі і крыніцай яе актуалізацыі. Усё гэта азначае, што парафія паклікана маліцца аб пакліканнях да святарства і кансекраванага жыцця, а таксама да катэхетычнага служэння, каб у нас было дастаткова тых, хто абвяшчае Божае Слова, пераказвае Божы дар веры і яго умацоўвае. Усё вышэйсказанае нагадвае нам пра абавязак усёй парафіяльнай супольнасці, святароў, кансекраваных асобаў і вернікаў вельмі сур'ёзна адносяцца як да абвяшчэння Божага Слова, так і катэхізацыі. Пры гэтым неабходна мець на ўвазе, што гэтыя працэсы цесна злучаныя паміж сабой і дапамагаюць адно аднаму.
Калі святары, кансакраваныя асобы і катэхэты пераказваюць Божае Слово і вучаць прынцыпам веры, то бацькі і светскія вернікі павінны падтрымліваць гэты працэс сваім хрысціянскім сведчаннем. Прыкладам, няхай будзе Марыя, якая прыняла Божае Слово і разважала яго ў сваім сэрцы. Гэтым самым яна дала магчымасць Богу ажыццявіць яго план збаўлення чалавецтва. Сёння звяртаемся да Цябе, Марыя, выпрасі нам у свайго Сына Езуса Хрыста ласку прыняцця вечнага, жывога і актуальнага Божага Слова, якое вядзе да спаткання з Хрыстом і з яго нараджаецца вера. Дзякуючы нашаму супольнаму служэнню і сведчанню, людзі, якія хочуць убачыць Езуса і жыць згодна з яго вучэннем, няхай атрымаюць такую магчымасць. Суправаджае нас, Маці Божая, у гэтай адказнай місіі, каб мы глыбей пазнавалі вучэнне Твайго Сына, узрасталі ў веры і з радасцю пераказвалі яе іншым, асабліва маладому пакаленню. Давяраючы ўсіх вас, Марыі, зорцы новай евангелізацыі і катэхізацыі, на гэты шлях ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Падпісана арцыбіскуп Тадеуш Карандрусевич, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Дарагі браты і сёстры, дазвольце мой такі асабісты кароткі каментар і да сённяшняй падзеі, да ліста нашага мітрапаліта. Ведаеце, важнасць катэхізацыі, у чым яна яшчэ праяўляецца? Ведаеце, вельмі часта ў сённяшнім свеце можна сустрэць такое меркаванне, што вера, рэлігія, адносіны з Богам – гэта вельмі асабістая, амаль што інтымная справа кожнага чалавека. І кожны чалавек у справе веры павінен мець свабоду. Гэта праўда. І вельмі часта гэтую свабоду пробуецца даць дзецям, кажучы, вось няхай нашы дзеці вырастуць, стануць дарослымі, трохі наберуцца розуму, і тады вырашыць, патрэбная ім вера альбо не патрэбная. І можа здавацца такі падыход і такое меркаванне могуць нам здавацца лагічнымі. Але, дарагі браты і сёстры, гэта неправільнае меркаванне. Паглядзіце, у справах веры мы вельмі часта гатовыя даваць дзецям свабоду. Падрастуць, выберуць. Але ў іншых справах гэтай свабоды мы дзецям не даём. У якіх? Ну, напрыклад, на якой мове будуць размаўляць нашы дзеці? Яны будуць размаўляць на той мове, на якой мы з вами размаўляем. Іхнія бацькі. Рускай, беларускай, без розніцы. Мы не даём сваім дзецям права выбару, дзе яны будуць жыць. Но бо дзе жывуць іхнія бацькі, там будуць і яны. Нікога выбару няма. Таксама, дарагі бацькі, гэта нешта падобнае і ў справах веры. Гэта нашае права і наш святы абавязак даць нашым дзецям, пераказаць нашым дзецям тыя каштоўнасці, якімі мы жывём. Да, вельмі важна асабістае рашэнне нашых дзяцей верыць у Бога. Але мы іх да гэтага рашэння павінны падрыхтаваць, даць ім фундамент веры. І што далей яны з гэтым зробяць, яны выберуць. Таму мне вельмі хацелася, каб вы гэта зразумелі і памяталі, што гэта і нашае права выхаваць дзяцей у веры, і наш абавязак. І таксама памятайце, што, канешне же, на гэтай дарозе, гэта нелёгкая дарога. Бо трэба дзяцей на катэхезу прывесці ў касцёл, вельмі часта, магчыма, гэта не той час, які нам адпавядае, трэба нешта перанесці, але гэта вельмі важны высілак. Это вельмі важна, каб мы з вами ўсё ж такі гэта рабілі, не баяліся гэтага. Каб мы з вами у сем'ях сваіх былі, служылі прыкладам веры для нашых дзяцей. Каб мы з вами умелі з нашымі дзецьмі размаўляць пра Бога. Каб мы умелі ім тлумачыць, чаму мы у сваім жыцці робім так, а не інакш. Каб мы не баяліся прызнаваць свае памылкі ў веры перад сваімі дзецьмі. І мне вельмі хацелася, каб вось гэтыя разважанні і гэты ліст сёння для нас з вами, асабліва для бацькоў, сталіся такім натхненнем на гэты новы катэхетычны навучальны год.
натхненнем на тое, каб задбаць пра нашых дзяцей, пра іх выхаванне, пра іх веру, каб нашых дзяцей, ведаеце, есть такое слово заразіць, запаліць верай. Вельмі часта, апошняя рэч, вельмі часта, ведаеце, калі мы кажам, што вось нашы дзеці адыходзяць ад касцёла, перастаюць хадзіць, перастаюць практыкаваць сваю веру. Ведаеце, першае пытанне павінна быць да каго? Не да дзяцей, а да нас з вами. Якая моя вера, што я не змог распаліць сэрца майго дзіця вось такой адносінамі верай да Бога, не змог запаліць гэты агонь. Это пытанне да нашай з вами веры. Таму няхай гэтыя разважанні будуць нам з вами натхненнем на гэты новы навучальны катэхетычны год.